Петрыкаў рыхтуецца да правядзення абласных дажынак 2019. Гэта ўжо традыцыя. Сталіца фестывалю працаўнікоў вёскі павінна адпавядаць гэтаму статусу па ўсіх параметрах, уключаючы знешні выгляд. Бадай, асноўныя работы ў Петрыкаве ўжо завершаны. Зараз на заключным этапе знаходзіцца рэканструкцыя цэнтральнай плошчы, а самым першым аб'ектам сацыяльнай інфраструктуры, які пасля рамонту зноў увялі ў эксплуатацыю, стала аўтастанцыя. Першая ў гісторыі Петрыкава аўтастанцыя знаходзілася ў цэнтры горада. Праўда, была яна невялікая і не вельмі утульнай, а таму ў 1974 ўжо вось тут устроілі новы будынак. Але час ідзе, за 45 гадоў і колькасць пасажыраў павялічылася, і патрабаванні да камфорту ўзраслі. Рэканструкцыю аўтастанцыі за ўласны кошт выканаў яе ўладальнік, адкрытае акцыянернае таварыства «Гомель або аўтатранс». Агульная сума ўкладзеных сродкаў 390 тысяч рублёў. Справіліся за 4 месяцы, уключаючы аздабленне будынка металагранітам, установку дэкаратыўнай агароджы і новага навеса на пероне. Здесь учтены все условия для пассажиров с ограниченными, значит, возможностями. Здание полностью оборудовано системой видеонаблюдения и пожарной сигнализации. Все современные условия здесь соблюдены. Творение утульных умов для пассажиров – головная задача, якая вырашалася подчас реконструкции Петрыковской автостанции. Тут упершиню открыли кафе, а так само подключение бесплатный беспроводный интернет. Зарабили розетки для зарядки ноутбуков и мобильных телефонов. У зале усталевали мультимедийный экран. У поравнания с Гомельским автовокзалом Петрыковской станции меньше и по померах, и по колькости пассажиров. В тот день ее послугами крастаются прикладно 500 человек. Разом с тем створенные тут умовы, а до Гомельских теперь практично ничем не отрознивается. Мне часто приходится пользоваться автобусами. Я очень часто бываю на автостанции, это в Петрикове. Ну, конечно, по сравнению с тем, что было раньше, и то, что сейчас, очень приятно. Приятно зайти сюда в здание. Я теперь знаю, что я могу, даже если я чуть-чуть раньше приду, у меня будет как провести время. Приятию, конечно, хочу пожелать процветания, понятливых пассажиров. Олег Сентюров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель» с Петрикова.